У ефірі новини Вітебської області. У студії Марія Декан. Вітаю вас. Магчымасць зарабіць першыя грошы. Каля 6,5 тысяч варыянтаў працаўладкавання прапануюць маладым людзям на моладзевым кірмашы вакансій. Комплексная дапамога пацыентам. Урачоў фізічнай і рэабілітацыйнай медыцыны будуць рыхтаваць у беларускіх ВНУ. Прадалі з аукцыёну. На месцы былой паліклінікі ў Віцебску з'явіцца шматкватэрны жылы дом. Высокая адзнака таленту. Узнагароды Беларускага саюза тэатральных дзеячаў «Крыштальная зорка» і «Крыштальны анёлак» атрымалі нашы землякі. Магчымасць зарабіць першыя грошы і атрымаць запіс у працоўнай кніжцы. Каля 6,5 тысяч варыянтаў працаўладкавання прапануюць маладым людзям на 3-м рэспубліканскім моладзевым кірмашы вакансій у Віцебскай вобласці. Яго арганізуюць з 21 па 25 красавіка. Сустрэчы з моладзю пройдуць як у Віцебску райцэнтрах, так і ў малых населеных пунктах. Спецыялісты службы занятасці гатовы дапамагчы з працаўладкаваннем выпускнікам і навучэнцам устаноў адукацыі. Падчас кірмашу свае вакансіі прадставяць каля 500 працадаўцаў Прыдзьвінскага краю. У топе прапаноў гандаль, грамадскае харчаванне, прамысловасць, гасцінічны бізнес і сельская гаспадарка. Вакансий предоставляется много во всех районах. В этом году это более 6,5 тысяч вакансий. Рост у нас практически в 2 раза к прошлому году. Популярность среди нанимателей также возрастает, потому что для нанимателей это хорошая возможность выбрать себе будущих работников на постоянное место работы после завершения обучения в учреждении профессионально-технического среднего специального образования. В том числе и для детей это хорошая возможность. Особенно обратим внимание тех детей, которые будут являться выпускниками в следующем году. Потому что в этом году у них будет хорошая возможность для того, чтобы выбрать себе место работы, где они потом смогут работать по распределению, попробовать производство изучить, с коллективом трудовым познакомиться. Это будет более комфортно и для ребенка, и для нанимателя. Падчас кірмашу вакансій маладыя людзі могуць азнаёміцца з рознымі формамі занятасці, сустрэцца з наймальнікам і абмеркаваць з ім дэталі будучай работы. Летась па выніках дзейнасці падобных пляцовак у Віцебскай вобласці працаўладкавалі 1500 маладых людзей, з іх звыш 1000 непаўналетніх. Больш комплексная медыцынская дапамога. Урачоў фізічнай і рэабілітацыйнай медыцыны пачнуць рыхтаваць у Беларусі. Увядзенне новай спецыяльнасці прадугледжана пастановай Міністэрства аховы здароўя. Дзякуючы адзінай адукацыйнай праграме студэнты-медыкі змогуць атрымаць веды адразу па 3 напрамках – рэабілітацыі, фізіятэрапіі і ЛФК. Выделение в отдельную специальность – это крайне важно, это то, о чем давно говорили. И мы, безусловно, здесь уже имеем свои наработки, потому что мы некоторые курсы проводили уже для студентов отдельные, касающиеся более глубокого изучения применения тех или иных реабилитационных технологий, то есть технологий восстановления после. Реабилитация после ковида была очень у нас востребована. Студенты, безусловно, наверное, наши являются достаточно хорошо подготовленными. Но сейчас, когда вот выделились в отдельное направление, то это будет гораздо проще, уже будет целостный подход, и специалист будет заниматься только этим направлением, аккумулируя из разных дисциплин вот те зерна, которые в свое время там были посеяны. Сёння рэабілітацыі надаецца вялікае значэнне ва ўсім свеце. Пытанне аднаўлення пацыента пасля перанесеных захворванняў ключавое, паколькі пры правільным падыходзе зніжаюцца паказчыкі інваліднасці, паляпшаецца якасць і працягласць жыцця чалавека.
У сувязі з цёплым сонечным надвор'ем значна актывізаваліся работы на палетках. Раннімі яравымі культурамі аграрыі Віцебскай вобласці засеялі амаль 60 тысяч гектараў плошчаў. Гэта каля паловы ад плана. У Пастаўскім і Докшыцкім раёнах сяўба збожжавых і зернебабовых набліжаецца да завяршэння. Акрамя таго, работы працягваюцца на льняных палетках. З адведзеных 13 тысяч гектараў засеялі 10-ю частку плошчаў. Асобныя гаспадаркі рэгіёна прыступілі да сяўбы яравога рапсу. Паралельна аграрыі вобласці вядуць узворванне глебы, другую падкормку азімых збожжавых, крыжакветных культур і рапсу, а таксама шмат гадовых траў. На месцы былой паліклінікі ў Віцебску з'явіцца шматкватэрны жылы дом. Камітэт дзяржмаёмасці аблвыканкама прадаў з аўкцыёну незавершаную пабудову на вуліцы Богдана Хмяльніцкага. Новым уласнікам стала прыватная будаўнічая арганізацыя з Мінска, якая мае вялікі вопыт работы ў сферы жылой і камерцыйнай нерухомасці. Сярод праектаў ёсць і жыллёвы комплекс у Віцебску. Кампанія набыла аб'ект за 133 рублі, аднак пакупніку таксама неабходна пакрыць выдаткі на рэканструкцыю, а гэта звыш 1 мільёна 300 тысяч рублёў. Работы по реконструкции поликлиники были начаты еще в феврале 2012 года, но впоследствии строительство было заморожено. В последние годы комитет безуспешно 17 раз выставлял здание поликлиники на аукцион. В том числе на 13 аукционах объект предлагался за базовую величину. По условиям продажи новый собственник должен произвести работы по возведению жилых помещений в срок согласно проектно-сметной документации, но не позднее 5 лет с даты приобретения объекта. Усяго на красавік камітэт прызначыў 103 аукцыёны па продажы аб'ектаў дзяржаўнай маёмасці, якія не выкарыстоўваюцца. Большасць з іх можна набыць за базавую велічыню. З пачатку года выніковымі аказаліся 32 аукцыёны. Дзяржаўны бюджэт пры гэтым папоўніўся на суму 1 мільён 700 тысяч рублёў. Белтэлерадыёкампанія арганізуе трансляцыі велікодных богаслужэнняў з Мінска, Рыма і Ватыкана. 17 красавіка ў Вялікі чацвер тэлеканал «Беларусь-3» пакажа набажэнствы са сталічных храмаў. У пятнічным эфіры «Беларусь-3» адбудзецца трансляцыя крыжовага шляху з рымскага калізея. У суботу, 19 красавіка, на тэлеканале НТВ «Беларусь» сыходжанне жыватворнага агню ў Іерусаліме. Тэлеканалы «Беларусь-1» і «Беларусь-24» ў суботу пакажуць велікодныя набажэнствы са свята Духава кафедральнага сабора і з архікафедральнага касцёла імя Найсвяцейшай Панны Марыі. Высокая адзнака таленту, унікальныя ўзнагароды Беларускага саюза тэатральных дзеячаў, крыштальная зорка і крыштальны анёлак атрымалі нашы землякі. Прызам «Крыштальная зорка» адзначаны артыст Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа Яўген Бераснеў. Крыштальную зорку саюз уручае адзін раз у год. Тым, чыя шматгадовая, самаадданая, творчая і арганізацыйная дзейнасць значна паўплывала на развіццё і аўтарытэт беларускага тэатральнага мастацтва. Грамату Беларускага саюза тэатральных дзеячаў атрымаў артыст Дмітрый Філімоненкаў. Вышэйшай узнагароды прыза «Крыштальны анёлак» удастоены заслужаны дзеяч мастацтва ў Рэспублікі Беларусь Віктар Клімчук. Прыз прысуджаецца ў галіне лялечнага тэатральнага мастацтва і атрымаць яго можна толькі адзін раз, калі творчая дзейнасць значна паўплывала на станаўленне, развіццё і аўтарытэт беларускага тэатра лялек. Ад неабдуманага слова да сапраўднай трагедыі. Школьнікам Віцебска паказалі інтэрактыўны спектакль «Слабо», які дапамагае падлеткам усвядоміць каштоўнасць жыцця. Гэта сумесны праект абласнога ўпраўлення МНС і гарадскога цэнтра культуры. Перад пачаткам сеанса старшакласнікаў пагрузілі ў прафесію ратаўніка. Яны на хуткасць апраналі баявое адзенне, усталёўвалі аўтаномны пажарны апавяшчальнік, дэманстравалі свае фізічныя здольнасці. Раз, два, три. Приседал с шариком на равновесие, также собирал головки от шланга, которые продлевают его, если не хватает длины. Приседал с утяжелителем. Банально соединить эти части между собой, это нужна очень хорошая моторика. 40 рук. То есть я представляю, какая сложная работа у пожарных.
Спектакль рассказывая школьникам историю десятиклассницы Ксении, якая страцила каханага з-за популярной гульни на жаданні. До речі, интерактивные постановки по бяспецы жыццядзейнасці у рэпертуары моладзевага тэатра «Колесо» з'яўляюцца штогод, але сёлета змяніўся ўзрост аўдыторыі. Этот проект совместно с молодежным театром «Колесо» мы ведем с 2017 года. И в основном посыл был направлен на учащихся начальных классов. В этом году мы поменяли репертуар и придумали спектакль в рамках «Слабо», где молодая еще девочка Ксения, но уже испытала горечь потери, трагедию, потери своего друга, который утонул. Дзякуючы спектаклю падлеткі змаглі ўбачыць, як адно неабдуманае слова ці дзеянне можа прывесці да трагічных наступстваў. Пастаноўка нагадвае, наколькі важна выконваць правілы бяспекі. Хоккейный клуб «Витебску» адным кроку от першага ў гісторыі клуба Кубка Прэзідэнта. У чацвёртым матчы фінальнай серыі, які праходзіў у Витебску, мядзведзі стварылі маленькі цуд. Падапечныя Романа Юпатова двойчы па ходзе паядынку былі наперадзе. Але ігракі сталічнага юнацтва не выключыліся з гульні. Змаглі аднавіць раўнавагу і выйсці наперад 3-2. Гаспадары за 32 секунды да сірэны зноў зрабілі лік роўным. Вызначыўся Александр Гончароў. А перамогу віцяблянам у авертайме прынёс дакладны кідок Максіма Лемяшэўскага. Віцебск узяў верх 4-3 і павёў у серыі 3-1. Пяты матч фінальнай серыі пройдзе 17 красавіка ў Мінску. А вось футбольны клуб «Витебск» шчыра расчараваў балельшчыкаў. У першым паўфінальным паядынку за Кубак Беларусі супраць гродзенскага Нёмана каманда з берагоў Дзвіны пацярпела разгромнае паражэнне з лікам 0-3. Матч у адказ на полі сапернікаў пройдзе у пачатку мая. Звыш сотні удзельнікаў сабрала ў Віцебску адкрытая спартакіяда спартыўных школ прафсаюзаў па грэка-рымскай барацьбе. На спаборніцтвы прыехалі 11 каманд. Спрэчку на барцоўскім дыване вядуць 13-15гадовыя юнакі. Яны здаюць своеасаблівы экзамен, падводзяць вынікі сваёй работы за год трэніровак. Акрамя таго, для барцоў турнір з'яўляецца адным з этапаў падрыхтоўкі да першынства Рэспублікі Беларусь і міжнародных стартаў. Эти соревнования являются одним из этапов отбора и подготовки ребят для участия в чемпионате Европы в Италии в июне месяце. И также подготовка к первенству Республики Беларусь. Мы чувствуем себя всегда уверенно, всегда были чемпионами. Надеемся в этом году тоже завоевать кубок за первое место общекомандное. На одной республике по школьникам занял второе место. И вот недавно в Бресте была республика по кадетам. Там я тоже стал вторым и отобрался на Европу в Италию. К этому турниру я подготовился. В моей весовой 11 человек, и я готов всех выиграть. Провел 3 схватки. Первые 2 8-0, третья 3-1. Третья мне не очень понравилась. Забирал руку, там ставил партер, думал сделать накат, но не получилось. В итоге, не знаю, наверное, характером выиграл. Гаспадары спаборніцтваў неаднаразова станавіліся пераможцамі рэспубліканскай спартакіяды спартыўных школ прафсаюзаў. Сёлета стаіць задача зноў узняцца на вышэйшую прыступку п'едэстала гонару. Мацнейшыя атлеты выступяць на першынстве Рэспублікі Беларусь, якое ў чэрвені пройдзе ў Мінску. Важные и самые цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал. Далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. На гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Убачымся ў эфіры.
По информации Витебскабалгидромета, у ближайшие сутки по области будет облачно с прояснениями ночью и раницей на большей части территории, днем местами короткочасовые дожди, у особных районах навальница. Ночью и раницей местами слабый туман. Ветер паўднёвы 4,9, при навальнице порывы до 14 метров за секунду. Температура поветра ночью +7, +12, днем +20, +25. У Витебску будет облачно с прояснениями ночью и раницей короткочасовый дождь, магчыма навальница, днем без істотных опадков. Ветер паўднёвы 4,9, при навальнице порывы до 14 метров за секунду. Температура поветра ночью +8, +10, днем +20, +22.